Кніга прарока Езекііля, раздзел 11. «І падняў мяне дух і занёс мяне да ўсходняй брамы святыні Господа, звернутай на ўсход сонца. І вось ля ўваходу ў браму знаходзілася 25 мужоў, і сярод іх убачыў я Язанію, сына Азура, і Пэлцію, сына Баная, кіраўнікоў народа. І сказаў мне Господ: сын чалавечы, вось мужы, у думках якіх злачыннасць, якія ў гэтым горадзе распаўсюджваюць найгоршыя парады, гаворачы: ці не даўно пабудаваны дамы? Вось кацёл, а мы мяса. Дзеля таго праракуй супраць іх, праракуй, сын чалавечы. І ў той час авалодаў мною дух Господа і сказаў мне: гавары, гэта кажа Господ, такім спосабам кажаце вы, дом Ізраіля, і я ведаю намеры сэрца вашага. Вельмі многіх вы забілі ў гэтым горадзе, і вуліцы яго напоўнілі забітымі. Дзеля таго вось, што кажа Господ Бог: вашы забітыя, якіх вы паклалі ў сярэдзіне яго, гэта мяса, і горад – кацёл, і я выведу вас з сярэдзіны яго. Баіцеся меча, і я ўзвяду на вас меч, кажа Господ Бог. І я выганю вас з яго сярэдзіны і аддам вас у рукі чужынцам, і правяду суд над вамі. Вы будете падаць ад меча, і буду судзіць вас у межах Ізраіля, і даведаецеся, што я Господ. Ён не будзе для вас катлом, і вы не будзеце ў ім мясам. У межах Ізраіля буду судзіць вас. І даведаецеся, што я Господ, бо не жылі вы паводле прыказанняў маіх, і законаў маіх не спаўнялі, але спаўнялі законы тых народаў, якія вас акружаюць навокал. І сталася, калі я толькі скончыў праракаваць, памёр Пэлція, сын Баная. Дык упаў я на твар мой, крычучы ў голас гэтыя словы: «О, Господі Божа, ты знішчаеш рэшту Ізраіля!» І прамовіў да мяне Господ, кажучы: сын чалавечы, браты твае, людзі блізкія твае і ўвесь дом Ізраіля, усе, каму сказалі жыхары Єрусаліма: далёка вы ад Господа, зямля гэтая дадзена нам ва ўласнасць. Усе, каму сказалі жыхары Єрусаліма: далёка вы ад Господа, зямля гэтая дадзена нам ва ўласнасць. Таму гэта кажа Господ Бог. Таму што я выгнаў іх да народаў і рассыпаў іх па зямлі, буду для іх святыняй невялікай у тых землях, у якія прыбылі. Дзеля таго гавары, гэта кажа Господ Бог, я збяру вас з народаў і пазбіраю з тых земляў, у якія вы былі выгнаны, ды дам вам зямлю Ізраіля. І вернуцца яны туды і выкараняць з яе ўсе злачынствы і агіднасць яе. І дам ім другое сэрца, ды духа новага дам унутро іх. І выкіну сэрца скамянелае з цела іх, і дам ім сэрца цялеснае, каб хадзілі паводле прыказанняў маіх, і закон мой захоўвалі, і спаўнялі яго. І будуць мне народам, а я буду іх Богам. А чыё сэрца схіляецца да ідалаў і агіднасцей сваіх, на тыя галовы пакладу я адказнасць за іх учынкі, кажа Господ Бог. І херубіны ўзнялі свае крылы, і адначасова з імі пайшлі колы, а слава Бога Ізраіля супачувала на іх у гары. І адышла слава Господа з межаў горада і затрымалася на гары, што на ўсход ад горада. І дух падняў мяне і прынёс убачанне ў Божым духу да перасяленцаў у зямлю халдэйскую. І спынілася ў мяне бачанне, якое я меў. І расказаў я перасяленцам усе справы Господа, якія ён мне дазволіў бачыць.